Гуркі і памідоры пад жестачайшы кантроль. Урад зноўку ўзяўся за рэгуляванне цэнаў. Пчолы супраць мёду. Карупцыя квітнее і пахне ўжо больш за 30 гадоў пад манатонныя абяцанні карупцыянераў перамагчы яе. Ну і сапраўдная прычына гастроляў Лукашэнкі па Блізкім усходзе. Чацвер, 4 снежня, 20 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Памятаеце, гэта толькі ўзяўся за яйца, малако прапала. Дык можа, не варта было брацца? Але ж не, куды ж там? Зноўку і зноўку. Толькі сёлета ўжо другі раз маем змены ва ўрадавай пастанове аб рэгуляванні цэнаў. Ну і цяпер вось прыбралі са спісу рэгуляваных некаторыя канцылярскія тавары. Таксама марожную рыбу і частку сокаў. І дадалі новых пазіцыяў. Гэтак абмежавалі максімальную нацэнку для аптавікоў і крамаў, каб стрымліваць рост цэн у міжсезонні на гуркі і памідоры. Ці не скончыцца, як з тымі яйцамі, альбо сёлетняй бульбай. Ведае Юлія Цяльпук. Гуркі і таматы беларускія ці імпартаваныя цяпер не могуць расці ў цане згодна з рынкам. Урад запісаў гэтую гародніну ў пералік рэгуляваных дзяржаваю тавараў і харчоў. Каб не дапусціць спекулятыўны і неабгрунтаваны рост коштаў, урад узяў на кантроль павышэнне вытворцамі коштаў на агуркі і памідоры. Далейшае павышэнне цэн на дадзеныя харчы звыш 0,3% на месяц неабходна абгрунтаваць у камісіі па пытаннях дзяржаўнага рэгулявання цэнаўтварэння пры Савеце міністраў. Падобныя захады дзеялі і ў дачыненні бульбы. Каб не страціць, а зарабіць, пастаўнікі сталі вывозіць карняплоды на продаж у Расею. Беларускія спажыўцы атрымалі сямянку і гнілізну на паліцах. Гэта было цаною за зніжэнне афіцыйнага паказніку інфляцыі, на які ўплывае бульба. Рэжым паўтарае гэты манеўр з іншаю гароднінаю. Тое, што яны не можуць кантраляваць, яны проста прыбіраюць з рынку, каб выглядала ўсё і на статыстыку ўсё не ўплывала і выглядала красіва, як быццам ніякай інфляцыі няма. Але мы ведаем, што інфляцыя ёсць і прадуктаў не хапае, таму што яны у прыярытэце адпраўляюцца ў Расею. Калі глядзець шырэй, то абмежаваная цана не дае вытворцам і гуртавікам належнай маржы. І тыя могуць перастаць вырошчваць тыя ж гуркі і таматы. Тое ж адбываецца на заводах і фабрыках з шэрагам іншых рэгуляваных дзяржавою тавараў. Калі даходы прадпрыемства набліжаюцца да нуля, уключаецца рэжым саступак. Ва ўжо 7-й версіі пастановы нумар 713 засталося 199 пазіцыяў. Сярод 12 выключаных некаторыя канцылярскія тавары і некаторыя сокі, а таксама марожаная рыба. Тавары, якія выключаюцца са спісу, яны могуць выключацца па розным рэзонам, а адзін з іх таму, што там уже некуды паніжаць гэтыя кошты. І яны падаюць нейкія там пісьма на Лукашенка ці дзяржаўну, і ён выключае іх з спісу. Пастанавілі не ўмешвацца ў цэны на тавары, якія прадаюцца ў цягніках міжнароднага спалучэння, і далі большую свабоду цэнаўтварэнню на лінолеум і дзіцячыя цацкі. Пасля некалькіх гадоў змагання з імпартам наадварот уводзяць стымулы і бонусы, каб завозілі ў Беларусь крытычны імпарт. То бок тое, чаго ў нас не вырабляюць. Прэм'ер-міністр Турчын не прыхільнік рэгулявання, але вымушаны манеўраваць. Не знаю уже, чем закончится эпопея с регулированием цен, но если правительство не провалит, это будет уникальная операция в рыночной, так сказать, экономике. Аперацыя ў новай рэдакцыі забавязвае вытворцаў адпраўляць у дзяржаўныя органы пакеты дакументаў, якія абгрунтуюць патрэбу ў павышэнні адпускных цэнаў на тавары. Раней вытворцы і прадаўцы хадзілі з гэтым пытаннем да кіраўнікоў аблвыканкамаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Генеральная асамблея ААН ухваліла рэзалюцыю, у якой заклікала да неадкладнага і безумоўнага вяртання дадому украінскіх дзяцей, гвалтоўна вывезеных у Расею. 91 краіна падтрымала гэтую забарону, 57 стрымаліся і, увага, 12 краінаў выступілі супраць. Ну што ж, давайце зірнем, у якой кампаніі аказалася Беларусь.
Супраць забароны практыкі гвалтоўнага вывазу дзяцей і змены іхнай нацыянальнай ідэнтычнасці апроч Беларусі выступіла Расія, Куба, Паўночная Карэя, Нікарагуа, Іран, а таксама 6 афрыканскіх краінаў. Галасаванне адбылося пасля неаднаразовых абвінавачванняў з боку Украіны ў тым, што Расія гвалтоўна дэпартавала дзясяткі тысячаў дзяцей падчас вайны. Спрыяе ў гэтым злачынцам і афіцыйны Менск. Паводле народнага антыкрызіснага ўпраўлення ў Беларусь прымусова вывезлі не менш за 3500 маленькіх украінцаў. Пазалетась НАУ перадало адпаведныя матэрыялы ў міжнародны крымінальны суд. Улады ж Украіны заявілі, што зафіксавалі 165 лагераў, у тым ліку ў Беларусі і Паўночнай Карэі, дзе ўтрымліваюць і перавыхоўваюць вывезеных з Украіны дзяцей. Ну што ж, а цяпер пчолы супраць мёду. Карупцыйная справа, звязаная з дзейнасцю Белшыны, нарэшце дайшла да суда. Хоць Лукашенко гаварыў пра яе яшчэ 2 гады таму, адлік парушэнняў пачаўся нібыта з 2017-го, але Генеральная пракуратура паведаміла пра справу толькі цяпер. І тое без імёнаў і назваў кампаніяў. Можа, таму што ў справе ёсць сляды сям'і Лукашэнкі? Высвятляла Аліна Скрабунова. Генеральная прокуратура перадала ў суд крымінальную справу, звязаную з дзейнасцю Белшыны. 9 топ-менеджераў буйных прадпрыемстваў, што займаюцца вытворчасцю і продажам аўтамабільных апонаў, у тым ліку буйнагабарытных, вінавацяць у карупцыі. Им в разном сочетании инкриминированы получение и дача взяток в особо крупном размере, превышение служебных полномочий, а также посредничество во взяточничестве. Паводле матэрыялаў справы са снежня 2017 да ліпеня 2024 года на тэрыторыі Беларусі і Расіі была створаная і дзеяла арганізаваная група. Александр Лукашенко згадваў пра гэтую справу яшчэ ў лютым 2023. Он заключает договор с какими-то российскими, я их жуликами называю, будет только им продавать эти шины на 20 примерно процентов, 16 ниже себестоимости. Гэтак ён казаў пра тагачаснага генеральнага дырэктара Белшыны Андрэя Бунакова. А пад расійскімі жулікамі меў на ўвазе тагачаснага афіцыйнага дыстрыб'ютара прадукцыі Белшыны ў Расію кампанію «Импория Tires». То есть Белшина сумела в трудной ситуации найти покупателя, когда основной белорусский клиент сократил заказы сверхкрупногабаритных шин. И этот покупатель не имел эксклюзивного договора. Почему же тогда Александр Лукашенко ополчился на этого посредника и на руководство Белшины за сделку с ним? Беларускі расследавальніцкі цэнтр прыйшоў да высновы, што ў сітуацыі з Белшынай адбыўся перадзел рынку. Замест «Импория Tires» Белшына стала прадаваць сваю прадукцыю гандлёваму дому «Белаз» за яшчэ ніжэйшы кошт. Апошні належыць прэзідэнцкаму спартоваму клубу, які ачольвае сярэдні сын Лукашэнкі Дзмітрый. Здаецца, сітуацыя развязалася на карысць дынастыі Лукашэнкі. Навошта цяпер гэты суд? Або сям'я Лукашэнкі намагаецца яшчэ больш грунтоўна взяцца за кантроль продажу шынаў тых жа у Расію, або гэта працэс ачышчэння Белшыны, яшчэ больш ачышчэння Белшыны перад магчымымі чарговымі еўрапейскімі санкцыямі. У 2024 годзе Белшына дамаглася адмены еўрапейскіх санкцыяў праз суд. Нібыта яна не фінансуе рэжыму Александра Лукашэнкі і не пастаўляе апонаў для расійскай вайсковай тэхнікі. Аднак пасля суда беларускія расследавальнікі даказалі пастаўкі прадукцыі Белшыны Міністэрству абароны Расіі. Аліна Скрабунова, Белсат. Недалёка ад шынаў аўтамабіль «Фантом». У Міністэрстве прамысловасці зняпраўдзілі інфармацыю пра запуск вытворчасці на заводзе «Юнісон» каля Менску аўтамабіляў брэнду «Зубар». А публікацыі, што сцвярджаюцца адваротнае, назвалі неабгрунтаванымі і падманлівымі. Дык ці з'явіцца «Зубар» на беларускіх дарогах? І што насамрэч хаваецца пад капотам з патрыятычным лагатыпам, высвятляў Александр Баразенко.
5 мадэляў красовераў і кошт ад 60 тысячаў рублёў. Днямі ў беларускіх медыях з'явілася інфармацыя пра запуск новага аўтамабільнага брэнду пад патрыятычную назваю «Зубр». Запрацавала афіцыйная старонка маркі. Кампанія нават прапанавала кліентам ужо папярэдне замаўляць новыя аўты, а таксама паабяцала запусціць ільготную крэдытную праграму на 10 гадоў. Усяго 1,9% гадавых. Першыя «Зубры» меліся з'явіцца ў аўтасалоне ўжо ў найбліжэйшыя выходныя. Аднак на шляху амбітных планаў «Зубра» нечакана ўзнікла перашкода з боку Міністэрства прамысловасці. Там зняпраўдзілі інфармацыю пра з'яўленне новага брэнду і заявілі, што, цытата, «ніводнае прадпрыемства не атрымала афіцыйнага дазволу альбо іншай дазвольнай дакументацыі на вытворчасць аўтамабіляў маркі «Зубр». Меркаваны вытворца, ці хутчэй зборачны цэх, кампанія «Юнісон», таксама адмаўляе датычнасць да новага праекту. Адпаведны афіцыйны ліст атрымала рэдакцыя выдання av.by. Пасля гэтага інфармацыя пра збор зуброў на магутнасцях «Юнісону» знікла з сайту кампаніі. Але перадзамовы на аўты і надалей працягваюць прымаць. Калі з'яўляецца новы кітаец, мы разумеем, што тая ж самая мадэль «Билджи» у Кітаі каштуе 2 разы танней, чым у Беларусі. І мы разумеем, што можа з'явіцца нейкі танны кітаец, які пераб'е вось такім чынам сёння рынок «Билджи». І, канешне, Міністэрства прамысловасці, і ў гэтым сэнсе я б яго падтрымаў, не зацікаўлена ў проста зборкі, оно зацікаўлена ў лакалізацыі як мінімум 50%. Пад маркаю «Зубр» схаваліся, як высветлілася, аўты кітайскага вытворцы «Фортынг». Кампанія, якая вядзе сваю гісторыю з 2001-га, ужо 2 гады пастаўляе аўтамабілі ў суседнюю Расею. Прадстаўнікі брэнду сцвярджаюць, што 5 мадэляў «Фортынгу» былі адаптаваныя для патрэбаў беларускага спажыўца. У кампаніі таксама паабяцалі з часам падвысіць узровень лакалізацыі збору аўтамабіляў і выкарыстання айчынных дэталяў. Але гэта ў выпадку, калі ўрад Беларусі ўсё-такі дапусціць брэнд у нашу краіну. Александр Баразенко, Белсад. У гэтыя шэрыя халодныя дні гэтак хочацца сонца, праўда? Вось і Лукашенко аніяк не скончыць сваё турнэ па краінах глобальнага поўдня. Яшчэ не адгрымелі фанфары прапаганды пра нібыта папросту фантастычныя дамоўленасці паміж Беларусю і Алжырам, як гэты турыст за народныя грошы зноўку паляцеў у Аман і прабудзе там як мінімум да суботы. Што ж гэтак вабіць Лукашэнку ў Амане, высвятляў Владзіслаў Корсак. Далей у першага працягваецца працоўная праграма ў Амане. Гэтак прэс-служба Лукашэнкі абгрунтавала ягоны паўторны візіт у гэтую арабскую краіну ўжо другі за тыдзень. І зноў туды ён прыляцеў з Алжыру. Что меня приятно удивило, у господина президента Алжира прекрасные отношения с султаном Омана. Маўляў, збіраецца развіваць перамовы, што адбыліся 1 снежня. Запланаваныя шэраг непублічных сустрэчаў, абмеркаванне неназваных, але быццам бы найважнейшых праектаў для Беларусі і Аману. Рад вас видеть. Бодрым, здоровым. Паўторная аўдыенцыя Лукашэнкі з султанам Гайтанам бін Тарыкам Аль-Саідам мусіць адбыцца ажно ў суботу. Палітолог Ігар Тышкевіч мяркуе, што атачэнню Лукашэнкі патрэбная новая краіна-юрысдыкцыя для экспарту зброі. І банкі гэтай краіны, праз якія потым ужо адмытыя грошы, вернуцца на рахункі падкантрольных сям'і Лукашэнкі беларускіх вытворцаў. Есть Объединенные Арабские Эмираты, но с которыми давние отношения, но там ситуация, назовем так, не совсем безопасная для окружения Александра Лукашенко, потому что эта юрисдикция уже засвечена, за ней начинают следить. Рэч у тым, што Аб'яднаныя Арабскія Эміраты падпісалі міжнароднае пагадненне аб супрацы ў падатковых пытаннях і крыптабіржах. Цяпер трэція краіны могуць адправіць у ААЭ запыт пра канкрэтны бізнес-праект ці паходжання пэўных сродкаў, і фармальна Эміраты абавязаныя адказаць. То бок, напрыклад, па умоўным запыце еўразвязу Аб'яднаныя Арабскія Эміраты павінны будуць перадаць інфармацыю, якімі рэсурсамі і актывамі валодае ў гэтай краіне сям'я Лукашэнкі ці афіляваныя з ёю структуры. У Лукашенко возникла необходимость перевода этих средств в другую гавань, разместить их на территории
иного государства, а для того, чтобы получить гарантии, ему нужно было получить соответствующие гарантии на самом высоком уровне у султана Омана. Гандаль паміж Беларусью і Аманам склаў усяго $5 мільёнаў на год. Хаця ў межах апошняга візіту гучна кажацца пра магчымыя інвестыцыі Амана ў Беларусь памерам $1,5 мільярда. Гаворка пра пабудову цэлюлозна-кардоннага камбінату, другога ў краіне, першы створаны за кітайскія інвестыцыі, дасюль стратнай. Владислав Корсак, Белсат. Ну что ж, маем прецедент. Финская авиакомпания «Finnair» постановила отменить вечаровый рейс у столицу Литвы про сталые полеты метеозондов с Беларуси ля Віленскага аэропорту. Толькі цягам вечара і ночы напярэдадні аэропорт прыпыняў працу тройчы, агулам больш як на 6 гадзінаў. Паводле папярэдніх ацэнак літоўскага боку пацярпелі больш за 3000 пасажыраў. Тэму працягне Ірына Драфійчук. Абмежаванні на палёты ў Віленскім аэрапорце закранулі 27 рэйсаў цягам вечара і ночы. Траціну з іх адмянілі або перанакіравалі ў аэрапорт у Коўні. Рэшту затрымалі. Прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініяне праз частыя прыпыненні працы лётнішча ў вечаровы час прапанавала авіякампаніям перанесці начныя рэйсы з Вільні ў аэрапорт Коўна. З нашага боку самае галоўнае прапанаваць зніжкі і добрыя ўмовы, каб зрабіць гэта прывабным для перавознікаў, разумеючы, што мы будзем несці пэўную фінансавую нагрузку. Але гэтае рашэнне прымаюць перавознікі. Перавознікі спрабуюць і іншыя развязанні. Гэта латышская авіякампанія Air Baltic змяніла на больш ранні час прылёты з Кракава і Мюнхену ў Вільню. Авіякампанія «Finnair» паведаміла пра адмену да канца лютага аднаго з 4 штодзённых рэйсаў паміж Вільняй і Хельсінкі. Паводле папярэдніх падлікаў кампаніі «Літоўскія аэрапорты» шкода ад прыпынення палётаў за 2 месяцы гібридных атак метеазондаў перавысіла 750 тысяч еўраў. Гіганцкія страты нясуць і транспартавыя кампаніі ад блакавання фураў у Беларусі. Паводле асацыяцыі перавознікаў Ленава шкода набліжаецца да 100 мільёнаў еўраў. І афіцыйны Менск павялічвае ціск. З наступнага тыдня фуры з Літвы, Польшчы і Латвіі мусяць выкарыстоўваць навігацыйныя пломбы, каб не было магчымасці перагружаць з месціва прычэпаў. Тым часам Літва атрымала пацвярджэнне пра падтрыманне ад Злучаных Штатаў у справе вяртання фураў. Са словаў Інгі Ругініяне, гібридныя атакі Менску могуць прызнаць тэрарыстычнымі дзеяннямі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не чужие нам люди на отказных посадах у Израиля. Премьер-министр краины Беньямин Нетаньягу постановил призначить своего военного секретаря Романа Гофмана новым кіраўніком израильской выведки. Адпаведнае хадайніцтва ўжо накіраванае ў кансультацыйны камітэт па прызначэннях. Гофман мае змяніць дзейнага кіраўніка Масаду праз паўгода. Адметна, што Роман Гофман нарадзіўся і правёў дзяцінства ў Мазыры. Толькі ў 1990 годзе, калі Роману было 14 гадоў, ягоная сям'я пераехала ў Ізраіль. Будучы старшыня ізраільскай выведкі мае вялікі баявы і камандны досвед. Браў удзел у аперацыях на розных франтах, быў паранены ў Газе. Гофман станецца другім нарадзінцам Беларусі, які ўзначаліць ізраільскую выведку. Гэтак віцяблянін Ісер Харель камандаваў Масадам з 1948 до 1963 года. Ну, магчыма супадзенне, магчыма не, але якраз гэтымі днямі аднаўляецца паветранае злучэнне паміж Беларусю і Ізраілем. Яно было прыпыненае пасля пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Гэтак ізраільская авіякампанія «Аркія» адкрыла продаж квіткоў на беспасярэднія рэйсы ў Менск. З 2 лютага наступнага года яны будуць адбывацца 2 разы на тыдзень у панядзелак і пятніцу. Ну і навіны спорту. Зборная Беларусі па футболе засталася без галоўнага трэнера. Пасаду пакінуў іспанскі спецыяліст Карлас Альос Феррер. На чале нашай нацыянальнай каманды ён пратрымаўся троху болей за 2 гады. Зборную Беларусі Алёс узначаліў пасярод адборачнага цыклу да чэмпіянату Еўропы 2024. Ён стаўся другім трэнерам-замежнікам у гісторыі галоўнай каманды.
На той момант спецыяліст паспеў папрацаваць у акадэміі футбольнага клубу «Барселона», клубах з Польшы, Казахстану, Марока, Кіпру і Катару. Апошнім жа месцам працы Алёса была зборная Руанды. У беларускай зборнай Алёс выдаў шматабяцальны старт. Пры ім каманда двойчы перамагла, згуляла 3 нічыі і зазнала толькі 1 паразу. Як вынік, 4-е месца ў групе следам за зборнымі Румыніі, Швейцарыі і Ізраілю. Перед пачаткам адбору да чэмпіянату свету Алёса і Федэрацыя футболу падпісалі новае пагадненне на палепшаных умовах. Заробак спецыяліста ўзрос да 20 тысяч еўраў за месяц. Футбольныя чыноўнікі паставілі перад зборнай амбітную і малаверагодную задачу – 2-е месца і траплянне ў стыкавыя матчы за выхад на мундыяль. Аднак рэчаіснасць аказалася значна больш празаічная. 4 паразы ў 4 стартавых гульнях і толькі 2 забітыя мячы. Згубіўшы нават тэарэтычныя шансы на поспех у кваліфікацыі, апошнія 2 матчы з Даніяй і Грэцыяй зборная Беларусі згуляла ў нічыю. Але тады футбольныя чыноўнікі заявілі пра крэдыт даверу да Алёса, у якога заставаўся яшчэ год паводле кантракту. Аднак 4 снежня федэрацыя выпусціла афіцыйнае паведамленне. Кантракт з іспанцам скасавалі паводле дамоўленасці бакоў. Ці выплацяць Алёсу кампенсацыю, не паведамляецца. Хто ж цяпер заменіць іспанца? Беларуская федэрацыя на пошук новага трэнера мае дастаткова часу. Найбліжэйшыя афіцыйныя матчы чакаюць зборную толькі ў восень наступнага года. Паводле шэрагу інсайдераў, фаварыт на пасаду галоўнага трэнера зборнай Віктар Ганчарэнка, аўтар найгучнейшых поспехаў барысаўскага батэ на еўрапейскай арэне. В аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з сённяшнім форвардам нашага тэлеканалу Віталём Бабіным. Віталь, табе пас. Форвард – гэта гучна сказана. Кожны з нас можа быць такім. І, канешне, сёння мы задаемся пытаннямі адносна візіту ў Амане Александра Лукашенка. І гэта дзіўныя палёты, можна сказаць, бо лічыцца, што ён можа туды паехаць на лячэнне, альбо, можа быць, гандлюе зброя, а можа, хавае грошы, а можа, ўсё разам. І гэтымі пытаннямі сёння мы задаемся ў эфіры разам з экспертам Евгенам Красуліным. Прыглядаемся да Аману і сямейных справаў Лукашэнкі, самаабвешчанага кіраўніка Беларусі. Так што запрашаем. Ну і гаспадарства традыцыйна будзе патрэбная ваша дапамога, інфармацыйнага кшталту. Праз момант распавяду. Ну што ж, яшчэ адна тэма сённяшняй студыі будзе гэта дзейнасць Координацыйнай рады, таксама выбары, абвешчаныя ў яе на лета. Ці сочыце вы, гаспадарства, на агул за дзейнасцю Координацыйнай рады, за тым, што там адбываецца? Калі вам бяспечна, бярыце ўдзел у нашай апытанцы пад стрымам на Ютубе. Маем 3 варыянты адказу. Так, бо гэта нашыя парламентары, наши прадстаўнікі і так далей. Такі варыянт. Ёсць варыянт толькі калі сустракаю штосьці ў СМІ, вось Белсат паказаў, я паглядзеў, як бы, альбо паглядзела і ўсё. І трэці варыянт не, ну тут альбо няма за чым сачыць, альбо ёсць рэчы паважнейшыя. Неістотна, калі ласка, галасуйце, калі іншыя нейкія меркаванні, пішыце ў каментарах. Напрыклад, можа вы сочыце за дзейнасцю Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Такі адказ таксама можа быць. І пры гэтым з'яўляецеся чальцом Координацыйнай рады. Такое таксама можа быць. Гаспадарства, да першай тэмы, пасля афіцыйнага візіту ў Алжыр Лукашенка нечакана не паляцеў на радзіму. Дыктатар накіраваўся назад у Аман, краіну, дзе яго ўжо страчвалі з радараў некалькі дзён таму. Ужо я сустракаў такія выказванні, хай бы ўжо і заставаўся. Паводле паведамлення тэлеграм-каналу Пул Первого, у Амане найбліжэйшымі днямі працягнецца працоўная праграма, там запланаваны непублічныя сустрэчы, а таксама перамовы з султанам Гайтамам бін Тарыкам Аль-Саідам.
Гэта ўжо другая паездка Лукашэнкі ў султанат за тыдзень. Упершыню ён прыляцеў туды 28 лістапада пасля саміту АДКБ ў Бішкеку і візіту ў М'янму. Паводле прэс-службы цяпер у Амане яго чакае шэраг закрытых перамоваў. Ні праграмы, ні ўдзельнікаў не раскрываюць. Афіцыйна сцвярджаецца, што абмяркуюць праекты двухбаковай супрацы, якія нібыта сталі працягам сустрэчаў 1 снежня. Новая сустрэча з султанам Гайтамам бін Тарыкам Аль-Саідам запланаваная ўжо на 6 снежня. Падчас першага прыезду Лукашенко быў заўважаны не з чыноўнікамі, а ў суправаджэнні двух сыноў Віктара і Мікалая. Пры гэтым месца ягонага перабывання некалькі дзён заставалася невядомым, што выклікала новыя пытанні адносна мэтаў гэтых паездак. Сёлета ў кастрычніку султан Аману быў у Менску. Тады бакі абвясцілі рэалізацыю некалькіх буйных праектаў ад сельскагаспадарчага ў Віцебскай вобласці да будавання цэлюлозна-кардоннага камбінату з аманскімі інвестыцыямі амаль на $1,5 мільярда. Ужо зараз з намі на сувязі кандыдат гістарычных навук Евген Карасулін, спадар. Евгений, вітаем і дзякуем, што далучыліся да нашага вечаровага эфіру на Белсаце. Добрый вечер. Вечер добрый. Задаемся пытаннем, ці Лукашенко сапраўды паехаў туды на нейкае лячэнне, ці ён, можа, гандлюе зброяй, хавае свае грошы, ці разам усё. І агулам, чаму Лукашенку раптам давялося туды вярнуцца досыць нечакана? Ваша версія? Ну, тут мы бачым уже ў сюжэце было бачным, колькі версіяў можна накідаць, так? Ну, тут звычайная сітуацыя, калі колькасць інфармацыі абратна прапарцыйна колькасці гіпотэзаў адносна падстаў той ці іншай з'явы. Мы вельмі мала маем інфармацыі пра гэта і, адпаведна, вельмі шмат разважаем. Адсюль ось і ўзнікаюць такія канспіралагічныя тэорыі кшталту. Ну, паехаў грошы хаваць. Так ось уяўляецца, як Лукашенко на 4 дні знікае з радараў з куфарам грошай, ідзе куды-небудзь у пустэльню, там 30 крокаў ад пальмы адмірае і закопвае гэты сундук разам са сваімі сынамі, бо каму яшчэ давяраць. Ось. Но у рэчаіснасці, канешне, такая версія, канешне, мае права на існаванне. Іншая справа, калі ты хочаш надзейна схаваць свае грошы, канешне, там не ў пустэльні, у куферку, каб потым усе шукалі праз мапу, а у рэальных, скажем так, банках, на рахунках, каб яны яшчэ і працавалі гэтыя грошы і былі даступнымі, ты не будзеш гэта рабіць на вачах усёй здзіўленай публікі, так, вось так дэманстрацыйна, ды яшчэ са знікненнямі, ось, бо цудоўна разумееш, што будуць шукаць. І калі ты пакажаш пальчыкам, дзе ты гэта ўсё схаваў, адшукаць будзе прасцей. Вось, што тычыцца, скажем, версіі, што гэта бізнес-трып, што гэта продаж зброі, ну, можа і такое быць. Іншая справа, што асабліва там зброі не зацікавіш, вось калі казаць пра Аман менавіта. І што тычыцца лячэння, ну, такое таксама можа быць. Ну, я думаю, на лячэнне можна злетаць куды-небудзь у іншае месца, дзе медыцына добрая будзе. Вось, не скажу, што ў Амане яна кепская, но можна знайсці штосьці і лепей. А вось, што тычыцца мэты, я думаю, лепш за ўсё, парадаксальна, пра гэта сказана на Белце. Што, слухайце, хлопцы, вы там разважаеце, шукаеце нейкія грошы ці здароўя, ці гэтых заблукалых турыстаў прыстарэлых беларускіх. А насамрэч, гэта дэманстрацыя шматвектарнай палітыкі. Вось, усе бачаць, які Лукашенко шматвектарны, вось менавіта гэты грамадзянін, як ён радасна гойцае па розных краінах і прасоўвае, значыць, інтарэсы, ну, там ужо за дужкамі пакідаем, чыі інтарэсы ён прасоўвае. Так што гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб была карцінка, каб яе глядзелі, абмяркоўвалі, каб казалі, што вось, ну, ён жа таксама ездзіць. І пляваць, што гэта не шматвектарнасць, што гэта хутчэй каналізацыя, якая пракладзена, прычым Расіяй, і па гэтай каналізацыі вось працякае гэтае міжнароднае жыццё грамадзяніна Лукашэнкі і ягонай каманды. Дарэчы, слушна звярнулі ўвагу, што былі ягоныя сыны, а не чынавенства. Што паказвае, што каманда Лукашэнкі менавіта цяпер гэта сыны. Вось тое, што можна назіраць у гісторыі з усімі дыктатарамі там і іншымі падобнымі, скажем так, персонамі, ось, што яны спачатку давяраюць абмежаванай групе, потым давяраюць сынам, потым не давяраюць нікому. Так што на месцы сыноў, дарэчы, я б напрудзіўся.
Спадару Евгения, ці вось цяперашні склад гэтай дэлегацыі то в Оман, то в Алжир, то зноўку в Оман, ці ён нам вымалёвае контуры таго складу пасажыраў у самалёце, который раптам адляціць з Беларусі, калі раптам што? Ці гэта вось поўны спіс, як вы думаеце? Ну, ўсё будзе залежыць ад самалёту і магчымасці ўзляцець. Бо пакуль што не выглядае гарантаваным такая магчымасць гарантаванай. Вось, пакуль я б казаў, што гэта хутчэй ну, такі закід, што там у нас гэта усебеларускі сход, так, народны плануецца. Вось, можа, там хто-небудзь скажа, што а нам патрэбен супрэзідэнт. Вось ёсць жа цывілізаваныя краіны кшталту Нікарагуа, дзе да прэзідэнта Даніэля Артэгі дадалі яшчэ і супрэзідэнта. І па дзіўным збегу абставінаў гэта ягоная родная жонка. Гэта самага прэзідэнта Даніэля Артэгі, бо Даніэль Артэга таксама чалавек ужо такі пажыўшы на гэтым свеце, мала ли што можа адбыцца са здароўем, таксама, ну, не ведаю, наколькі ён кепска ходзіць. Вось, ну, можа, штосьці вось такое, як нам паказваюць цяпер на экране. І, можа быць, па старой традыцыі, старой практыцы людзей, якія не давяраюць нікому, можа, каб забяспечыць пераемнасць, вось, будзе абвешчана імя дакладней не пераемніка, а сукіраўніка, які патэнцыйна будзе пераемнікам. Дарэчы, як паказвае тая ж гісторыя, не гарантыя, што гэта будзе і пераемнік, калі будзе прызначаны сукіраўнік, і там увогуле гэта толькі абцяжарыць адносіны і ўнутры каманды, і ўнутры сям'і. Спадару Евгения, яшчэ прынамсі адна такая таксама канспіралагічная версія выказвалася. Былі і не канспіралагічныя, там і адпачынак папросту, турызм, як вы кажаце, таксама. Але ці можа быць так, што Лукашенко папросту шукае, куды яму прызямліцца у выніку вось гэтых магчымых перамоваў па спыненні вайны ва ўкраіне, таму што ну, даўно гаварылася, што расейцам ён не да канца давярае і не вельмі сябе бачыць суседам Януковіча і, магчыма, кудысьці ў іншае месца, напрыклад, туды, дзе закапаныя ягоныя вось гэты куфары з золатам накрадзеным. Такая версія мае права на існаванне? Ведаеце, вось калі б мы з вами аналізавалі не паездкі Лукашэнкі, а паездкі Пуціна, напрыклад, мы б прыйшлі да той жа высновы. За апошні год настолькі вось вырас узровень гэтых адносінаў паміж Расіяй і Аманам, што можна было б зрабіць таксама такую вось выснову, што Пуцін шукае сабе запасны аэрадром. Ну, адразу, па-першае, Лукашенко зусім не запалоханы Расіяй і Пуцінам. Не, гэта дзве з'явы, якія жывуць у абсалютным сімбіёзе. Так што там, скажем, гэтыя аповеды пра аддзяленне Лукашэнкі ад Пуціна, гэта ўсё, як ведаеце, раздзел сіамскіх блізнецоў з адным тулавам і двумя галовамі. І зноўку, чым Аман прывабны для той жа Расіі? Аман не далучыўся да другасных санкцыяў, у адрозненні ад Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Зноўку нагадваю, як перад гэтым мы з вами год абмяркоўвалі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, што менавіта там сямейныя скарбы захоўваюцца. Дык вось, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты далучыліся да гэтых другасных санкцыяў, Аман не. Таму вось паглядзіце на спіс Ллойда, страхавой кампаніі марской, колькі ў гэтым годзе караблёў з раней расійскай прыпіскай перамясціліся ў Мускат, сталіцу Амана. 30 караблёў. Гэта ценявы флот, які перапампоўвае санкцыйную расійскую нафту на танкеры, на чыстыя танкеры для ўзбярэжжа Амана, каб потым гэта ўсё дастаўляць у Індыю і Кітай. Так што вось, уласна кажучы, інтарэсы. Арабскія Эміраты не могуць цяпер забяспечыць фінансава вось гэта надзейныя укладанні фінансавыя, а Аман пакуль можа. Але тут таксама кепская вестка, бо у Амана, вось Аман шматвектарны, сапраўды, і ў яго добрыя адносіны з Вялікай Брытаніяй. І калі Вялікая Брытанія раптам скажа, што, ну, ведаеце, вы там вызначыліся, усё ж такі, бо вось для нас тэарэтызую, так, вось гэтыя дзяржаўкі прызнаны тэрарыстычнымі.
І калі вы будете з імі працягваць шуры-муры свае, адпаведна мы зробім высновы. Не, мы вам не будем указывать, як вам сабе паводзіць на міжнароднай арэне, якіх партнераў абіраць, но у нас таксама ёсць самастойная знешняя палітыка, і мы ў адпаведнасці з ёй можам абіраць сваіх і знешнепалітычных партнераў, эканамічных, і ў тым ліку вайсковых. Так што тут, ведаеце, Аман можа мець тую ж ступень надзейнасці, якую з гадкі 1,5-2 таму мелі Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. І давядзецца там пад пакровам гэтай трапічнай ночы арабскай ісці да пальмы, 30 крокаў адміраць, выкопваць куфар і цягнуць яго ў новае месца. Так што тут выбар гэта як дэстынацыя, скажем так, слэш-схованка для сабе ў пікавай сітуацыі не падобна на тое. І тут іншае цікавае пытанне. Чаму ж Аман зацікаўлены ў гэтай супрацы з Александром Лукашенко? У нас ёсць таксама досыць, можа быць, не відавочная пакуль што версія, якую агучыў у каментары нашаму тэлеканалу эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Лукашенко паехаў у Бярэзінскі гэты запаведнік, да, і там ён шмат разважаў. Ось гэта смешная гісторыя пра тое, як сапсаваць паветра ў Еўропу, да. Вось яна, про то, што мы будзем паветрам гандляваць, а раз мы гандляваць не можам паветрам, то давайте сапсуем паветра Еўропе хаця б, да. Я мяркую, што гэта было, гэта было смешна, але я мяркую, што гэта была такая падрыхтоўка да таго, што яны пачнуць проста асвойваць гэты Бярэзінскі запаведнік у інтарэсах іх аманскіх інвестараў, да. Таму што ён тады шмат казаў, падчас гэтай паездкі ён шмат казаў пра тое, што а навошта так ужо берагчы гэтую прыроду, а можна вось там нешта там і рабіць, вось няхай будзе 50% запаведніка, а астатняе вось можна там асвойваць. І гэта ўжо не выглядае як разводка, гэта выглядае проста як продажа беларускіх прыродных багаццяў, да. Там не ведаю, што будуць рабіць шэйхі з бярэзінскім запаведнікам, нешта пэўна будуць рабіць. Неяк яго, пэўна, будуць асвойваць. Ужо ведаем падобныя праекты з Катарам у Лагойскім запаведніку. Спадару Евгенія, ці вы разглядаеце такую версію таксама, як верагодную у адносінах стасункаў паміж Беларусю і Аманам? Не ведаю, я вас расчарую ці ўзрадую, але страшуся, што гэтая распрацоўка ўжо даўно ідзе, што арабы прысутнічаюць у беларускіх лясах, у тым ліку на Лагойшчыне. Пра гэта была інфармацыя, так добра, калі гадкоў 7-8 таму. І, уласна кажучы, так, чаму не? Цалкам могуць аддаваць арабам лясы для палявання. Арабы гэта вельмі любяць, тым больш для іх гэта экзотыка, так жа, як для нас і Аман. Такім чынам, так, можа быць. Адзінае, што гэта, канешне, не ўзровень вялікай палітыкі, гэта так узровень міжсабойчыку больш. Гэта невялікі прыбытак у бюджэт. У сваю кішэню так, можа быць. І вось зноўку там вось гэтыя візіцікі. Но для таго, каб рабіць вось адзін візіт, згубіцца там, потым злётаць у Алжир, потым вярнуцца, ведаеце, занадта шмат мітусні вакол вось выкарыстання беларускіх лясоў і запаведнікаў дзеля арабскага палявання. Спадару Евгенія, калі, як вы ўжо гаварылі, што надзейнасць Аману гэта таксама такое, можа быць, пытаннечка часу і, напрыклад, брытанскіх настрояў, то калі не Аман, хто? Алжир? Хто там яшчэ? Куды яшчэ на гэтай планеце засталося Лукашэнку бегаць? Шмат такіх месцаў і наколькі яны надзейныя? Ведаеце, вось сказаў бы Гаага, ненадзейна. Так, як паказвае досвед некаторых югаслаўскіх лідараў. Не здолелі яны там схавацца надзейна. Усё астатняе, не ведаю, калі лацінаамерыканскія краіны, яны ж таксама дэмакратычныя ў іх. Сёння можа быць прыхільнік Лукашэнкі, а заўтра не. Так што, Расія, я думаю, Расія сама будзе шукаць пяты кут у гэтым свеце, дакладней кіраўніцтва расійскае цяперашняе. Так што, можа там аперацыя па змене
Ну добра, абмяжуемся твару змены і спроба дзе-небудзь схавацца там у Афрыцы таксама ненадзейна. Ой, ведаеце, ну глобалізацыя яна пераўтварыла зямны шарык у такую маленькую прастору, што я б вось рабіцца дыктатарам ну зусім бы не рызыкнуў, бо не схаваешся, знойдуць. Ну гэта толькі калі на зямлі, а мы памятаем, што, напрыклад, Маска цяпер арганізоўвае місію на Марс, так што варыянты і аптымістычныя для нас таксама застаюцца. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. А мы гаспадарству хочам нагадаць, што з намі на відэасувязі быў Яўген Красулін, кандыдат гістарычных навук. Ну і да тэмы, якую мы, в прынцыпе, для вас анансавалі, у тым ліку пры дапамозе нашага ананімнага онлайн-апытання на YouTube-канале Белсат Ньюс, калі яшчэ не прагаласавалі, зрабіце гэта. Нам важна таксама гэта пабачыць, каб абмеркаваць з нашым наступным госцем гэтую тэму. Ну і, уласна, тэма, калі Каардынацыйная рада дэмакратычных сілаў абвясціла нарэшце дату новых выбараў. Галасаванне ўраду 4-го склікання пройдзе ў наступным годзе цягам 3-го тыдня траўня. Пры гэтым арганізацыя абяцае максімальна адкрыты і празрысты працэс і будзе інфармаваць пра хаду выбарчай кампаніі. У Координационной Раде поведомляют, что теперь завершается праца над обновленными правилами проведения кампании. Документ опубликуют позднее. Орган мае намер регулярно информовать выборников про все этапы рыхтования и подкресливая, что ставить на мэте сумленные и прозрыстые выборы. Выборы у Раду 3-го скликания отбылись летась у траўні. Тады у электронном голосовании узялі удзел крыху больш за 6700 человек. Першапачаткова ў гонцы были 280 кандидатов, але до финального этапу дошли 234 прэтэндэнты і 11 спісаў. Координацыйную раду стварылі ў жніўні 2020 года як прадстаўнічы орган дэмакратычных сілаў для выхаду з палітычнага крызісу, што пачаўся пасля сфальсіфікаваных выбараў прэзідэнта Беларусі. У студзені 2023 улады Беларусі абвясцілі раду экстрэмісцкім фармаваннем. Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады ў нашай студыі. Вітаем, Артём. Добрый вечер. Адмыслова, так разумею, подобрали вось вы гэтую дату объявления все ж таки наступных выборов. Лукашенко адпачывае у Омане на релаксе, каб яго не нерваваць, не злаваць деда, я так разумею. Можа, наадварот, каб как бы даслаць сігнал унутр краіны, пака яго няма, вось штосьці можа тут адбыцца. Чаму не? Так, можа, тады трэба было вось тут адразу яшчэ перад калядамі абвесціць, каб ён падумаў і не вяртаўся нават. Ну, паглядзім, можа, ён там паслухае, пра што мы сёння паразмаўляем, падумае, застануся ў Омане. Ну і вось наш рэдактар Алесь Залеўскі падказвае, што можна метэазондамі таксама адправіць у Беларусь гэтае пасланне і дату выбараў. Але ці канкрэтна, калі мы кажам пра гэта, як яны будуць выглядаць, наколькі яны будуць адрознівацца ад тых, што адбыліся вось у 2024 годзе? Ну, па-першае, вось сёння было фактычна прынята рашэнне аб прызначэнні даты выбараў у Координацыйную раду. Палажэнне, як яны будуць праходзіць, яшчэ будуць уносіцца ў яго змены, але гэта ў першую чаргу будуць больш тэхнічныя змены. То бок, фактычна тая сістэма, якая была, сістэма палітычных спісаў, яна хутчэй за ўсё застанецца. Таксама працяг выбараў будзе трохі большы, калі ўсё добра. Гэта не 300 дняў, а тыдзень, цэлы тыдзень, 3-й тыдзень мая. Вы спадзяецеся, што ўсё ж такі той, хто не паспее за адзін дзень прагаласаваць цягам тыдня, зможа вылучыць асноўны дзень галасавання. Ну так. Ну, чым больш часу будзе для людзей магчымасці прагаласаваць, магчыма, тым больш людзей прыме ўдзел. Гэта стварэнне дадатковых магчымасцяў, каб колькасць прагаласаваўшых павялічылася. Таму, ну, мне падаецца, гэта такая думка, якая можа проста дадаць вартасці гэтаму галасаванню ў кантэксце большай колькасці прагаласаваўшых. Ну, а што тычыцца астатніх патрабаванняў, ну, яны фактычна застаюцца тымі ж самымі. А што з гендернымі квотамі? Таму што такое было пытанне, якое прагучала. Ну, так, пакуль зменаў не абмяркоўваліся на гэтую тэму, магчыма, будуць некаторыя, але пакуль гэта тэма не ўздымалася, я
не думаю, што ёсць 100% жаданне ў чальцоў бягучай каардынацыйнай рады змяняць штосьці з гэтым пунктам гендеру. Агулам вось была рассылка галоўным рэдактарам розных беларускіх незалежных СМІ пра вось гэтыя выбары, і склалася адчуванне, што проста скапіявалі тое, што ўжо высылалі вось год таму ў траўні 24 года. Ну, фактычна так. Вось глядзіце, як у нармальных дэмакратычных краінах адбываюцца выбары. Палажэнне ў выбарах, яно не змяняецца кожнага дня. Давайте такую традыцыю, да? У нас ёсць сістэма, якая стабільнасць. Ну так, тое, яна працуе, не трэба яе, як кажуць, ламаць, калі ёсць так. Артём, але калі абралі гэты склад каардынацыйнай рады, то там ад самага пачатку, чым занялася каардынацыйная рада, гэта змяняецца рэгламент там, і так далей. То можа і тут не такая і стабільнасць? З аднаго пункту гледжання можна было бы разглядзець, але я не бачу інтэнцыі сярод чальцоў каардынацыйнай рады зараз замяняць палажэнне аб выбарах моцнай. Таму мне падаецца, проста яно спрацавала добра. Гэта было бяспечна. Платформа, на якой праводзіліся выбары, яна сабе зарэкамендавала вельмі добра. Ніякіх зліваў інфармацыі не было. І гэта сведчыць пра давер да гэтай платформы. Я спадзяюся, што гэта таксама згуляе на то, каб людзі ўжо маюць давер, не так будуць баяцца, як у мінулы раз, і прымуць удзел у гэтым галасаванні. Што датычыць самых кандыдатаў, бо шмат кандыдатаў і ўжо дзеючых нават дэлегатаў адвалілася пасля гэтых выбараў. Ці вы спадзяецеся, што гэтым разам іх можа быць больш? Як па мне, тэндэнцыя на тое, што будуць вылучацца ў меншай ступені? Тут будзе залежаць таксама ад працы і маёй як спікера, і віцэ-спікераў правесці кансультацыі з дзеючымі палітыкамі, каб яны ішлі на гэтыя выбары. Ну, напрыклад, іх пераканаць. Так, пераканаць, бо ёсць некаторыя палітыкі, якія відавочна займаюцца палітычнай дзейнасцю, але не ідуць на выбары. І кажуць, мы не займаемся палітычнай дзейнасцю. Зянона Пазняка зможаце пераканаць? Слухайце, я не ўпэўнены, але давайте спрабаваць. Я таксама думаю, што вельмі шмат дасведчаных партыйцаў, якія маюць свае партыі, маглі бы пайсці на гэтыя выбары, потому што не пайшлі на мінулыя. Таксама у нас ёсць... Я спадзяюся, што той же Сергей Ціхановскі падумае пра то, каб прыняць удзел у выбарах там у кааліцыі з тым жа Пракоп'евым. Магчыма, Валер Кавалеўскі. Гэта тыя палітыкі, якія займаюцца палітычнай дзейнасцю, чаму бы ім таксама не пайсці на выбары ў каардынацыйную раду і атрымаць зваротную сувязь ад грамадства праз галасы людзей. А што цяпер з настроямі цяперашніх чальцоў каардынацыйнай рады? Мой калега Віталій згадваў, што дастаткова шмат сышло за апошні час людзей з каардынацыйнай рады. Фракцыя «Воля», да прыкладу. Цалкам сышла, былі іншыя таксама. Ці многія збіраюцца ісці, скажем, на другое, у кагосьці там на трэцяе кола? Ведаеце, я думаю, тут, канешне, трэба запытвацца ў фракцыі, але я ведаю, што некаторыя фракцыі, бачна, што яны рыхтуюцца, што яны зацікаўлены ў гэтым. Я думаю, 3-4 фракцыі, которые зараз у складзе каардынацыйнай рады, яны будуць гатовы. Я чаму перапытваў, ці пойдуць яшчэ на чарговае кола, а чаго ісці? Ці не паспелі зрабіць тое, што паабяцалі цягам гэтага тэрміна, ці як? Па-першае, чагосьці не змаглі паспець за гэты тэрмін, па-другое, стратэгію, каб рэалізоўваць сваю доўгатэрміновую стратэгію, бо якая галоўная мэта ўсіх спісаў? Гэта фактычна дэмакратычная незалежная рэспубліка Беларусь. Мы гэтай мэты ўсе не дасяглі. Таму праца працягваецца. Трэба рабіць далей гэта. Калі для каго-то была мэта проста прыйсці ў каардынацыйную раду, паглядзець, што там адбываецца і сысці, яны свой мандат выкарысталі такім чынам. Паглядзелі, ім не спадабалася, сышлі. А тыя людзі, якія несуць адказнасць перад выбаршчыкамі, яны будуць далей працаваць, далей спрабаваць дэманстраваць сваю эфектыўнасць, каб на наступных выбарах працягваць рэалізоўваць сваю стратэгію. То бок, на ваш погляд, ёсць адказныя дэлегаты, ёсць безадказныя. Па маім меркаванні так. Канешне, кожны дэлегат мае права паводзіць сабе, як ён хоча. Тут я не хачу ціснуць, але сапраўды мы нясем адказнасць перад нашымі выбаршчыкамі. Калі мы нашым мандатам, нашым правам голаса раскідваемся, ці сыходзім, ці проста не выкарыстоўваем яго, выбаршчыкі потым на галасаванні, на выбарах павінны зрабіць свой вывад пра дзейнасць таго ці інога чалавека. Калі ён ідзе на выбары і кажа, я прыйду ў каардынацыйную раду, не буду прымаць удзел у галасаваннях, а потым ввогуле сыйду, я не ведаю, ці хтосьці захоча за такога чалавека галасаваць, я б не хацеў. Артём, я хочу признацца,
цяпер, а не ў сярэдзіне траўня, каб ніяк не ўплываць ні на кого там з будучых выбарцаў. Я асабіста дагэтуль не разумею, чым займаецца Координацыйная рада, што гэта такое. Я спрабаваў разабрацца, не вельмі атрымліваецца, хоць і, здаецца, сачу за навінамі. Мы запыталі нашых гледачоў, ці сочаць яны за дзейнасцю Координацыйнай рады, і вось галасы на гэты момант такія, што толькі калі сустракаеш штосьці ў СМІ, 47% галасоў, 25% так сочаць, тому што вы гэта парламентары народныя, і 28% прагаласавалі за варыянт не, бо ёсць рэчы паважнейшыя. Вось такія вынікі вы як спікер Координацыйнай рады як ацэньваеце? Як поспех, ці як ёсць куды імкнуцца? Як выклік. Хутчэй як выклік, каб ведалі пра дзейнасць Координацыйнай рады 80%, а 20% даведаваліся са СМІ. Але, зразумела, мы все добра разумеем, што частка людзей увогуле яны не будуць сачыць акрамя зусім глобальных рэчаў за палітычнай аджэндай. Але тое, што я пачуў, мне падаецца, не так усё дрэнна, але працаваць трэба. Я згодны, прысутнасць медыйная, камунікаваць больш пра тое, чым займаецца Координацыйная рада, гэта важна. Апошнім часам мы спрабуем нейкую аджэнду, напрыклад, апошнім часам праводзім слуханні законапраектаў. Гэта такая парламенцкая праца, яна не такая, як кажуць, хайповая, з ёю не так проста зрабіць навіны, але гэта вось тая праца, якой патрэбна займацца Координацыйная рада. І міжнародная прысутнасць, безумоўна. Дэлегацыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы шмат інфанагодаў было з нагоды дзейнасці гэтай дэлегацыі. Кангрэс мясцовых уладаў і рэгіёнаў Савета Еўропы таксама зараз адбываюцца варкшопы, адбываецца супраца з дэлегатамі гэтага кангрэса з іншых краінаў. Гэта таксама вось тая міжнародная прысутнасць на том узроўні, на парламентарным узроўні, на якім, напрыклад, Святлана Ціхановская, ці яна на больш высокім узроўні сустракаецца, ці кабінет. Вось тут парламенцкая прысутнасць больш шырокая. Гэта вельмі важна, бо рэжыму Лукашэнкі, палаткі там зараз няма, там дэмакратычныя сілы. Яны праводзяць вось гэтую пазіцыю менавіта дэмакратычнага руху Беларусі. Мне падаецца, гэта важна. Артём, вось усе гэтая гучная гісторыя звязана з Координацыйнай радай і перадусім са знікненнем Анжэлікі Мельнікавай, вашай папярэдніцай. Яны больш увагі, канешне ж, больш упамінанняў, ва ўсякім разе, у медыях пра Координацыйную раду. Такая вось роля сыгралася. На ваш погляд, вы гэта расцэньваеце як нейкі плюс для Координацыйнай рады, ці ўсё ж такі больш было негатыву? Ведаеце, я упэўнены, што, канешне ж, мы хацелі, каб усе інфанагоды яны былі толькі пазітыўнымі, рэзультаты, вынікі, але парламентарызм – гэта такая рэч, якая сапраўды выклікае шмат дыскусій. Давайце паглядзім парламент польскі, окей, не польскі, украінскі, што там адбываецца. Ніхто ж не кажа, ой, все, бяда, разваливаецца Верховная Рада Украіны. Не разваливаюцца, працуе. Так і Координацыйная рада тое ж самае. А што тычыцца знікнення Анжэлікі Мельнікавай, гэта праца спецслужбаў рэжыма Лукашэнкі. Я ўпэўнены на 100%, і, на жаль, гэта сведчыць пра тое, што Координацыйная рада і кіруючыя органы, кіраўніцтва Координацыйнай рады, яна на прыцэле, як кажуць, гэтых спецслужбаў. Яны хочуць знішчаць іх, хочуць дыскрэдытаваць, хочуць біць. Так, вы, дарэчы, казалі пра тое, што апошнім часам і Павел Латушка сведчыў, што ўзмацніўся ціск з боку спецслужбаў Беларусі, паступалі пагрозы чальцам Координацыйнай рады. Як зараз з гэтым выглядае сітуацыя? Непасрэдна на сённяшні момант я магу сказаць, што такога вельмі... Вось сёння, як кажуць, на сённяшні дзень не, але я ўпэўнены, што вось пасля абвяшчэння выбараў гэта ўсё узновіцца, зноў будзе. Я думаю, што гэта, як кажуць, хвалямі ідзе. Гэта ніколі не спынялася. Дзесьці больш, дзесьці менш. Яшчэ у адказ на гэтыя скандалы, на непаразуменні ўнутры самой Координацыйнай рады неаднаразова гучала, што а чаго вы хочаце, мы тут сабраліся найперш для того, каб вучыцца парламентарызму, бо такой традыцыі няма, ёсць вось гэта паслухмяная палата Лукашэнкі і шостая, не знаю, якая там. А вы вучыцеся парламентарызму. Ці можна падсумаваць на сённяшні дзень, ці ёсць штосьці, чаго навучыліся? Як ацэньваеце? Я ўпэўнены, што навучыліся, бо рашэнні нават праз столькі часу пасля мінулых выбараў прымаюцца, кворум набываецца, выбары новыя
дата прызначана, працы па палажэнні будзе, дэлегацыі працуюць, пераабіраюцца людзі, нават калі яны знікаюць, то бок сістэма гэта працуе. Яна дэманструе, што інстытуты парламенцкага тыпу гэта вельмі добрая рэч, нават калі штосьці з кімсьці станецца, інстытут працуе, новыя людзі прыйдуць, гэтую сістэму ўжо вельмі складана будзе знішчыць, і гэта дэманструе устойлівасць. І вось уявіце сабе, што ў Беларусі нармальны сапраўдны парламент. Нават калі штосьці стане з аднім чалавекам, двумя, трымя, усё роўна парламент будзе працаваць. Гэта будзе забяспечваць устойлівасць дзяржавы. Вось на прыкладзе Каардынацыйнай рады дэмакратычнага руху мы можам паглядзець, як будзе працаваць нармальная, устойлівая, дэмакратычная дзяржава. І ўсё ж такі, Артём, калі б можна было назваць хаця б адное ці два, тры самых значных дасягненняў за час працы Каардынацыйнай рады, то што б гэта было? Я бы назваў, па-першае, вельмі важную рэч, якая ўвогуле паўплывала на такі міжнародную сітуацыю, гэта тое, што ў рэзалюцыю Савета Еўропы па стварэнні спецыяльнага трыбуналу ў дачыненні да Ўкраіны з боку Расіі был унесены абзац пра адказнасць Лукашэнкі за суагрэсію супраць Украіны. Фактычна, гэта юрыдычны дакумент, гэтага ўжо нікуды не падзець. І гэта было зроблена дэлегацыяй Каардынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І вось у юрыдычным камітэце якраз працавала наша дэлегацыя і непасрэдна Павел Латушка, лідар нашай фракцыі. Вось гэта дасягненне, якое у любого депутата, палітыка запытайце, он скажа, вось, гэта праца рэальная. Я б хацеў дадаць, што самая прысутнасць беларускіх дэлегатаў у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, бо там няма зараз афіцыйнай дэлегацыі лукашэнкаўскай праз тое, што у самой Беларусі да сённяшняга дня існуе смяротнае пакаранне, гэта вялікае дасягненне, у тым ліку дэмакратычным сілам. Таму дзякуй вам за вашу працу і за гэтую размову. Артём Брухан, спікер Каардынацыйнай рады, быў у нашай студыі. Напрыканцы нашага выдання, як заўсёды, мы для вас падрыхтавалі разам з нашымі калегамі з БГ Медыа навіны рэгіёнаў Беларусі і пачнем са Слуцку. Там мясцовы жыхар інтэрнэту на ўсе выходныя пасля звычайнай замены мадэма ад Белтэлекаму. Відэа з гэтай гісторыі разышлося ў тыктоку, сабраўшы сотні тысяч праглядаў і хвалі крытыкі ў бок аператара. Карыстальнікі масава скардзяцца на нізкую хуткасць, перабоі, старое абсталяванне і адсутнасць рэакцыі ад службы падтрымання. Многія ўжо пераходзяць да іншых правайдераў. Сегодня поменял модем, Белтелеком. Сказали, что придете домой, позвоните 123 в службу поддержки, продиктуйте номер модема, вам его активируют. Позвонили в службу поддержки. Они сказали, что мы таким не занимаемся. Отправлено вашим специалистам. После выходных ждите, вам придут, настроят. Вот такая вот серьезная контора. Вот. И теперь выходные все без интернета. Пераносімся ў Маладзечна. Там жыхары вуліцы Доніна Марцінкевіча б'юць трывогу пасля апошняга падсыпання. Дарога ператварылася ў непраходнае месіва. Машыны захрасаюць у глыбокіх каляінах, людзі спазняюцца на працу, а вечарам амаль нічога не відаць праз дрэннае асвятленне. І падобная сітуацыя і на дзясятках іншых вуліцаў Маладзечна. Мясцовыя жыхары кажуць, праблема даўняя, а звароты ва ўсе службы, а некага выніку плёну не даюць. 23 ноября. Улица Донина Марцинкевича. После подсыпки дороги вот такой автомобиль у нас застрял. Застрял еще вчера. Вот так. На работу опоздали по поводу этого. Не успели. Вчера пытались, вчера не получилось. Мне подмерзло, будем пробовать. Прости. Яшчэ адна тэма. У Барысаўскім раёне жыхар вёскі Новая Янчына звярнуў увагу на беспарадак. Ужо 4-я сотні з вулічнай калонкі бесперапынна льецца вада. Відэа хутка разышлося ў тыктоку, набраўшы больш за 120 тысяч праглядаў і дзясяткі абураных каментароў пра працу камунальных службаў па ўсёй краіне. 4-е сутки. Год качества для Борисовводоканала. 4-е сутки течет вода. Звонили.
Заявки приняты, 4-е сутки вода течет. Работают насосы, расходуется электроэнергия, затапливается улица. Все прекрасно в нашей жизни. Вельмі спадзяемся, што ўсе гэтыя праблемы ў беларускіх рэгіёнах будуць развязаныя так ці інакш, ці людзі звярнуцца да мясцовых уладаў, ці камунальнікі самыя змогуць адрэагаваць на гэтыя праблемы, пабачыўшы, у якіх умовах дарогі і іншая інфраструктура Беларусі знаходзіцца. Вельмі заклікаем камунальныя службы, канешне ж, быць у кантакце з людзьмі, якія, уласна, працуюць на вашыя ж заробкі, і з іхных падаткаў вы атрымоўваеце гэтыя грошы. Ну і, канешне ж, так ці інакш, абіралі мясцовыя ўлады людзі ці не абіралі, улада мусіць быць перадусім для самых людзей. Ну і памятаем, што жывем мы ўсе ў адной краіне, як там далей будзе заўтра, оно так неяк будзе, але жыць нам, многім з нас, і надалей у Беларусі. Не забывайце пра гэта, калі дзейнічаеце. Гэта я звяртаюся ў тым ліку да чыноўнікаў, розных камунальных службаў і гэтак далей. Ну і на гэтым у нас усё. Дзякуем спадарству за ўвагу. Для вас працавалі Валера Руселік і мой цудоўны калега Віталь Бабін. Всяго добрага. Да пабачэння.